Ой, 1035 разоў. У мяне сёння рэкорд. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, так закружылася, нават не заўважыла, як Буслік увайшоў. Буслік, ты дзе? Чаму я цябе не бачу? О. Буслік, ты тут, а чаму не адгукаўся? Буслік, ты чаму мыкаеш? Малочны зуб выпаў, ці што там у цябе? Чаму саромеешся гаварыць? Не, так справа не пойдзе. Рмаў, а ну адкрый рот, я сама пагляджу, што там у цябе. Нішто сабе. Буслік, лепш паказвай, што ты там хаваеш. Сябр, ты язык праглынуў? Нічога я не глытаў. Ой, ура! Ён загаварыў. Не загаварыў? А каго я толькі што чула? Ды гавары ўжо, што з табой здарылася? нічога. Нарэшце загаварыў. А то маўчыш, і я не ведаю, што з табой рабіць. Ці ты язык праглынуў, ці зубок згубіў, ці яшчэ што страшэннае. Ты гавары, не маўчы тут. Нічога я не губляў і не праглынаў. Хуценька расказвай, чаму ты мыкаеш? Няўжо ў цяля вырашыў пераўтварыцца? Ці ты потым бекаць пачнеш і станеш казлянём? Буслік, можа, ты вады напіўся з лужыны, каб казлянём стаць? Рмаў! Не збіраюся я станавіцца ні казлянём, ні цялём. І ведаю, што ваду з лужыны піць нельга. Тады што з табой? Гавары зараз жа. Рмаў! Слова. Што слова? Забыўся, на якое не можаш далей гаварыць? Даў. Не разумею цябе. Я слова дзядулю даў. Ой, Буслік, чаму ты раней пра гэта не сказаў? Значыць, ты свае словы аддаў дзядулю, а сам гаварыць не можаш? Ну? Пачакай. А гэта словы нейкага сцэнарыя? Дзядуля замест цябе на ранішніку выступаць будзе? Ды не, ўсё не так. На ранішніку выступаць буду я. Я не тыя словы яму аддаў. Буслік, не гавары загадкамі. Не магу. Сябар, а цябе незнарок не зачаравалі? Ой, не, усё ў поўным парадку. Зараз разбяромся, у чым справа. Ой, ты навошта мяне трасеш? Правяраю, ці не спіш ты? Вядома, я не сплю. Буслік, мне гэта надакучыла. Я зараз жа паклічу сюды дзядулю Дабрадзей і высветлю ў яго, што за гісторыя з нейкімі словамі і чаму ты не можаш са мной нармальна пагаварыць. Я магу, толькі я слова даў. Дзядулечка, прыходзьце, калі ласка. Тут Буслік нешта праглынуў, яшчэ нешта аддаў. Дапамажыце разабрацца. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дзядуля Дабрадзей. Прывітанне. Рыся, я чуў, што ты клікала мяне? Так, без вас, дзядулечка, ніяк не разабрацца. Нешта з Буслікам здарылася. А ёячкі, захварэў? Я здаровы. Ого, а што тады? Гэта я у вас хацела спытаць. Дзядуля, не гаварыце я нічога. Буслік, маўчы. Зараз дзядуля гаварыць будзе. Ой, дзядуля, мы дамовіліся. Вядома, слова ждалі. Што ж гэта адбываецца? Буслік маўчаў, а зараз просіць дзядулю не гаварыць. Яны яшчэ нейкія словы далі. Так, а ну хуценька расказвайце, што такое вы задумалі і чаму я нічога пра гэта не ведаю. Рыся, таму што ты не павінна ні пра што ведаць і нават здагадвацца. Вось так справы. Справы цудоўныя і ўсё ідзе па плане. Дзядулечка, вы такі дарослы, а паводзіце сябе, быццам маленькі неразумны Буслік. Зусім заблыталі мяне. Ды не, я не блытаю. І я таксама. Я паклікала вас, дзядуля, каб усё высветліць, а аказалася, што яшчэ больш загадак атрымала. Усё, зараз сяду і пачну маўчаць, нават не рмаўкну ні аднаго разочку. Ну, Рыся, пагавары з намі. Не-а. Ну вот. Я не спецыяльна нічога не гаварыў.
просто пообяцав дядулю ні слова тобі не говорить. І усім дівчинкам так само. Что? Буслік малайчина дав слово мовчать і тримає його. Ось яно що. Дик що у вас за секрет такий? І чому дівчинкам нельга про його відать? Ми тут з дядулем рихтуємо подарунок. Тихо, Буслік, тримай слово. Ой, просто ми рихтуємося до 8 соковика. Будемо оригінально віншувати дівчинок-колоханки. Усьо, більш нічого говорити не можу. Слово дав, тримаю. Ой, як цікаво. А який подарунок буде, розкажете? Ні, ми тримаємо слово. Коли ми тобі розкажемо, сюрприза не буде? Яке ви цудовне. Усьо, більш нічого розпитувати не буду. Ага. А стану з нетерпеливістю чекати свята. А ми поки що будемо добре тримати слово. Малайчина Буслік, коли дав слово, значить пообяцав нешта. Старайся, тримай його. Гэта значить, виконуй те, що пообіцяв. Правильно зрозуміла, Рися. А поки що ми можемо зробити сюрприз для усіх дівчинок і для усіх хлопчиків колоханки. Це цікавий мультфільм. Гляді. А зараз, діточки мої любі квіточки, прийшов час рихтуватися до сну. Чистим зубки, миємо тварики, а потім біжимо ложечки на м'які подушечки під теплі ковдрочки. Цікавих снів, дівчинки і хлопчики. Вошки закриваються, сни казки починаються. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. С белой зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.